Прывітанне, з вами Дмітрый Карасик, это значыць у эфіры Беларусь-3 нацыянальны хіт-парад. 2026 праходзіць у нашай краіне пад знакам года беларускай жанчыны. І сёння прапаную паглядзець, якімі маляваліся дзявочыя вобразы 100 гадоў таму не толькі ў класічным айчынным мастацтве, але і ў народнай песні. Але спачатку адправім адпачываць пяцёрку выканаўцаў, за кампазіцыяй якіх вы недастаткова галасавалі на бягучым тыдні. І першымі развітваемся з удзельнікамі арт-гурта «Багач» і песняй «Дарожанька, дай няроўная». У падручнікі беларускай літаратуры імя Галя ўпісаў Ян Кабрыль, які назваў апавяданне гэтым жаночым іменем. Аднак яно часта сустракаецца і ў народных песнях. Вось і Інна Міхалюк пакідае нашу музычную абойму з трэкам «Ехала Галечка». Ехала Галечка з-пад венца, ехала Галечка з-пад венца, рассыпала золоца з рукаўца, рассыпала золоца з рукаўца. А хто што і золоца падбярэ, а хто што і золоца падбярэ, а той мяне пад вянец павядзе, а той мяне пад вянец павядзе. Ехала Галечка, ехала Галечка, ехала Галечка з-пад вянца, рассыпала золоца, рассыпала золоца, рассыпала золоца з рукаўца. Літаратараў 1920-х гадоў больш за ўсё цікавілі жаночыя любоўныя перажыванні. Займалі яны цэнтральнае месца і ў фальклоры. Пераканае ў гэтым народная песня «Як пайду я», з якой вылятаюць Ганна Ольховік і Кацярына Лашкіна. Зразумела, у 20-х гадах мінулага стагоддзя знайшла адлюстраванне і пралетарская тэма. Ладзіць новую час гаспадарку, звяртаецца Янка Купала да жанчын-пралетарак у вершы «Дзве сястры». Але сябе першы народны паэт працягвае называць сонцапаклоннікам, таму яму даспадобы прыйшлася песня «Ой ты, соненька» ў выкананні Вольгі Гарнічар. Праўда, і ёй мы кажам да пабачэння. Ой ты, соненька, моё ясненько, что ж ты так раненько всходишь?
поздненько ты заходишь. Что ж ты так раненько усходишь и так поздно заходишь? Ой, ты моя Соника, ой, ты моя Соника, ой, ты моя Соника, ой, ты моя Соника. Ой, хоть я раненько схожу, я в полі тебе находжу. Ой, хоть я поздненько зайду, я в полі тебе не знайду. Ой, хоть я поздненько зайду, то в полі тебе не знайду. Жывапіс эпохі адраджэння стварыў жаночы ідэал на многія стагоддзі. Узгадаць тую ж Венеру Сандра Боттичеллі. А ў беларускай літаратуры першым агаліў дзяўчыну Андрэй Мрый, вывеўшы ў сваім гумарыстычным рамане на сцэну вандроўнага тэатра Сашу Дошу. Сустракаюцца жартоўныя вобразы і ў народных песнях. З адной з іх выбывае спявачка Элен. Жаночыя вобразы ў народных і аўтарскіх творах натхнялі рэжысёраў на стварэнне кінафільмаў. Так Гардзін зняў стужку «Песня вясны» паводле аповесці Якуба Коласа пра навучэнку рабфаку Ніну. Мяркую, не горшыя сюжэты для кіно ў наступных песнях, з якімі толькі спрабуюць вярнуцца ў хіт-парад нашы артысты. І першай хоча патрапіць у топ-10 Інга Темченка з кампазіцыяй «Тімох». Вечерочком одна я ішла до хаты, мне сустрэўся Тімох, хлопец нежанаты. Ён мне тихо сказаў, што мяне кахае, краще дзеўкі, чым я, нікога не знае. Ён на полі гарэ, конікам всё круціць, а як прыйдзе ка мне, то вадою муціць. Ах, Тімох, Тимофей, не муці вадою, а як любіш мяне, буду я з табою. Ой, дзяўчынка моя, милая Марынка, ты прыгожа така, як та журавінка. Я до хаты прийшла, маці все сказала, але маці мяне к тишине пускала. На что нам, Тимофей, возьмем замуж Мишку, будет песни спевать и читать мне книжку. Ой, матуля моя, мне не треба Міша, краще хлопця нема, як у мене тиша. Родна мамка моя, тишу я кохаю, кожний вечір я в клубі я чекаю.
взгляд дочушки своей, и я эти моши собрала я давно на веселье гроши. Бачуя, что Тимох без тебе не может. Раскохаетесь вы? Хай вам Бог поможет. Бачуя, что Тимох без тебе не может. Раскохаетесь вы? Хай вам Бог поможет. Першым звярнуў увагу на тэму сацыялізацыі жанчын у беларускай літаратуры Міхась Зарэцкі, але ў алегарычнай форме падобныя намёкі можна знайсці і ў вуснай народнай творчасці. Больш жаночае пытанне падымаецца ў вобразе Каліны ў наступным трэку ў выкананні ансамбля «Чараўніцы». Ой, у лузе калина стояла, на калине зязюля куковала. На калине зязюля куковала. На калине зязюля куковала. Нашим хлопцам перемена стала. Нашим хлопцам перемена стала. Только тому не перемене, что ён ходить рано до дзяўчыны. То ён ходить рано до дзяўчыны. Что ён ходить рано до дзяўчыны. Спать ложится в мягкие перины. Спать ложится в мягкие перины. Спать ложится в мягкие перины. Размаўляе з маладой дзяўчынай. Размаўляе з маладой дзяўчынай. Ты, Маруся, ты моё сарденька. Устань рано, побуди раненько. Устань рано, побуди раненько. А Маруся милого любила, сама устала, я его не будила. Сама устала, я его не будила. Сама устала, я его не будила. Шей тепленьким одеялом крыла. Шей тепленьким одеялом крыла. Запинала фиранкая конца, каб не святила на милого солнца. Каб не святила на милого солнца. А я бачыў, спявае Дзяніс Пацевіч. Магчыма, ён бачыў апавяданне Зарэцкага дзіўнае, у якім класік спрабуе вярнуць жаночаму вобразу спрадвечныя маральныя каштоўнасці. А пра што згаданая кампазіцыя, зараз пачуем. А я бачыў, як ты жыта жала, хацеў цябе зачапіць, дымаць і стаяла. А я бачыў, як ты жыта жала, хацеў цябе зачапіць, дымаць і стаяла. Я цябе не зачапіў, маці пабаяўся, не хацеў, каб яна знала, што я закахаўся. Я не зачапіў, маці пабаяўся, не хацеў, каб яна знала, што я закахаўся.
дзяўчына, дажынай жыта скарэй, ды на вечарыну. Я кахаю, любая дзяўчына, дажынай жыта скарэй, ды на вечарыну. Я прыйшла дадому, маці заругала, я на цябе маладую гуляць не пускала. Прыйшла дадому, маці заругала, я на цябе маладую гуляць не пускала. Веру я дзіцяці, я кахаеш ты яго, няхай будзе зяцем. Што з табою зробіш? Веру я дзіцяці, я кахаеш ты яго, няхай будзе зяцем. Мы казалі пра вобраз каліны, з якім параўноўвалася дзяўчына, а вось хлопец выступаў звычайна ў вобразе явара або дуба, як у наступнай песні. Сябры, давайте падтрымаем сваімі галасамі Андрэя Коласава, які выканае кампазіцыю «А ў поле дуб». Галасуем. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. Ехаў казачэнька, памагай Бог табе, дзеўка стала, адказала, сэрданькам назвала. Дзеўка стала, адказала, сэрданькам назвала. Там за гаем, не верваду муціць, ой, там маці свайго сына вячэраці просіць. Ой, там маці свайго сына вячэраці просіць. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. Ой, вячэрай маці, калі наварыла, а я сяду і паеду, дзе дзяўчына міла. А я сяду і паеду, дзе дзяўчына міла. А я еду, на гарцы прыстану, ой, там маю дзяўчыненьку, хлопцы абдымаюць. Ой, там маю дзяўчыненьку, хлопцы абдымаюць. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. Абдымайце, хлопцы, абы не цалуйце, толькі маю дзяўчынонцы, лічыка не псуйце. Толькі маю дзяўчынонцы, лічыка не псуйце. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. А ў полі дуб, а пад дубам ёлка, там дзяўчына жыта жала, сама чарнаброўка. Трагічны вобраз дзяўчыны Ліды малюе і Платон Галавач, і Міхась Зарэцкі. Старонкі кнігі апошняга вырывалі ў бібліятэках, бо ў крамах іх хутка раскупалі. Драматычная гісторыя і ў гераіні песні Ірыны Зыль «Ой, хацела мяне маці». Ой, хацела ж мяне маці, дай за музыку замуж даці, а музыка кавалёра, ой, набяруся я з
палец вверх пачне божиться, ой, что не будет боли биться. А ў пятницу и субботу пойди и знов шукать работу. А ў пятницу и субботу пойди и знов шукать работу. А вы, девочки, то и знайте, не идите замуж, да и гуляйте. Не идите замуж за музыку, кабы не ходите вам по языку. Не идите замуж за музыку, кабы не ходите вам по языку. Ой, хотела ж мяне мати, дай за музыку замуж дати. А музыка кавалера, ой, наберуся я з ім гора. А музыка кавалера, ой, наберуся я з ім гора. 100 гадоў таму адчыняюцца універсітэты і з'яўляецца новы вобраз жанчыны ў мастацтве. Вобраз прыгажуні студэнткі, напрыклад, малюе пісьменнік Лукаш Калюга. У народнай песні гэта хутчэй вобраз дзяўчыны, якая з'язджае з вёскі ў горад. Паглядзім, ці ёсць такая ў дзясятцы лідараў, бо самы час агучыць тых, хто заняў самыя высокія месцы на гэтым тыдні. Зараз паслухаем песню Арыны Войт, якая толькі 10-я. Трэк «Прыйшла кума да куманькі» вашай увазе. Прийшла кума до куманьки в суботу, рассказала кума кумі гризоту. Ой, куманька, сусіденька, гризота, здесь поделась моя курка, чубота. Ой, цып, кут-куда, чубота, ой, цып, кут-куда, чубота. Ой, цып, кут-куда. Бегла курка сямі пюрка, червоний гребянець. Тінь упала моя курка, вам куміця у гарнець. Не была я вчора дома, і значить, не бачила вашу курку на очі. Ой, цып, кут-куда, на очі. Ой, цып, кут-куда, на очі. Ой, цып, кут-куда. Може быть, як до войда пайшла у той конец, ваша курка сама собі залезла в мой гарнець. Зазирнула кума кумце у гаршки, з яе курки чубатой засталіся две ножки. Ой, цып, кут-куда, досталіся две ножки. Ой, цып, кут-куда, досталіся две ножки. Прийшла кума до кумоньки в суботу, розказала кума кумі гризоту. Ой, цып, кут-куда, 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 ой, цып. Мы казалі, што вобраз маладой дзяўчыны параўноўваўся з калінай, а вось сталая мудрая жанчына асацыявалася хутчэй з вярбой. Не дзіўна, што псеўданім Вера Вярба узяла ў свой час паэтка з Віцебшчыны Гертруда Сакалова. Дарэчы, песня на яе словы ручнікі многімі лічыцца народнай, але мы зараз паслухаем не яе, а сапраўды фальклорны твор «Вярба, які прынёс Валянціне Альшанскай 9-й радок. Верба, где ты росла, что твои листья вода унесла, что твои листья вода унесла, на край села, а я молода, як я
запятого, за пьяницу проклятого, ой, за пьяницу проклятого, забил коня вороного, а на завтра йде подруга, ой, а на завтра йде Жана моя, выкуп меня, ой, не выкупишь, забью тебе, ой, не выкупишь, забью тебе. Не раз, не два выкупляла в зеленым саду ночевала, в зеленым саду ночевала, в зеленым саду ночевала, раннюю пташку прослухала, раннюю пташку прослухала. Выклік патрыархальнаму грамадству кідае Агата, гераіня апавядання Кузьмы Чорнага «Вераснёвыя ночы». Ёсць такі выклік і ў наступнай кампазіцыі «Каля млына хадзіла» Настасія Григор'ева на 8-м месцы. Каля млыну ходила, фартушину згубила, а Попович ішов, фартушину знайшов. Ой, Попович, добрий сину, отдай ти мені фартушину. Буде маті на ракаті, нечим буде запінати. Ой, дівчина гарна, пойдем валом дайма, покулювали, поядять, а ми погуляємо. Кросни ткуться, поножи рвуться, а за мене молодую хлопці б'ються. Ой, дари, дай, вы не бійтеся, не сваритеся, а за мене молодую помиритеся. Ой, не бійтеся, не сваритеся, а за мене молодую помиритеся. Помиритеся, подружитеся, и со мною молодою покружитеся. Каля млину ходила, фартушину згубила, каля млину ходила. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, ой, да. Падзеннем тыдня можна назваць сёмую прыступку дуэта «Двое». Мінус 5 пазіцый і песня «На падворку церніца» ўжо далёка не на п'едэстале. Варта актывізавацца прыхільнікам хлапцоў. На подворку тернется самотре, да казака девчина сама иди. Терница дубовая, девчина молодая, терница дубовая, девчина молодая. А я тую терницу разобью, от казака девчину отопью. Терница дубовая, девчина молодая, терница дубовая, девчина молодая, молодая.
Як мы казалі, дзяўчаты на пачатку мінулага стагоддзя ўцякаюць з патрыархальнага хутара, як у аповесці Кузьмы Чорнага «Лявон Бушмар». Магчыма, гэта адбываецца праз тое, што там іх чакае толькі гаспадарка з каровамі і курамі, як у песні юнай артысткі Вэйві, яна на 6-м радку. Ей, кури, кури, не бойся рано, святый вечер. Ай, красно, красно, калина у лузе, святый вечер. Ай, красней, красней, девочка у мамки, святый вечер. По двору ходила, весь двор красила, святый вечер. А осень зайшла, сіні засяли, святый вечер. А в хату войшла, сваты стояли, святый вечер. Сваты стояли, девочку пытали, святый вечер. Ті ти царевна, ті королевна, святый вечер. Я не царевна, не королевна, святый вечер. Я швачка-прачка, батька-водачка, святый вечер, святый вечер. Пераасэнсаваў ролю жонкі не толькі ў якасці хатняй гаспадыні паэт Юрка Лявонны, які ў 1927 годзе напісаў верш нашай жанчыне. Заўважце, паэту усяго 19 гадоў. Яму пісаць радкі пра тое, як сонца ярка свеціць. Нашы пастаянныя гледачы, напэўна, здагадаліся, што на 5-м месцы сёння Ірына Іршонак. Солнце ярко светит, аж роса искрится, порошив лявонка, вперше рожаніться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. Жонка хоть и не товар, али тут кабыл навар, на смех не зважає, ходить розважає. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. У пригожій Віри диньма квартири, а любая Ніна не має пярини. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. А славная Света не пече котлети, а у цибатой люби товставати губи. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожаніться, каб не помилиться.
Найбольшыя касавыя зборы ў 1928 годзе у БССР сабраў фільм расійскага рэжысёра Михаила Дороніна «Жонка», дзе таксама падымаецца жаночае пытанне. У наступнай песні лірычная гераіня толькі спрабуе стаць жонкай, але вы паднялі гэты трэк на 4-ю прыступку. Добры вынік для Настасі Рачыцкай. Затупали сивые кони на помосте, приехали, Манечка, ой, твои гости. Замкни, замкни, мяне, мамка, у комору, каб не взяли гостики, ой, да с собою, каб не взяли гостики, ой, да с собою. Ти ж я тебе, моя Тонька, годовала, чтоб я у тебе у комору, ой, замыкала. Ти ж я у тебе, моя мамка, не горую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, молодую. Дай купи мне, зязюленьку, ой, луговую, луговую. Луговая зязюленька будет куковать, будет куковать, будет мяне молодую, ой, рано побуджать, бо чужая мамка не побудить, только выйди на улицу, ой, дай посудить, лянивое, ой, чужое дитя, дай посудить, лянивое, ой, чужое дитя. Дай посудить, лянивое, ой, чужое дитя. Мы казалі пра падзенне тыдня, ўзлётам можна назваць 3-е месца спявачкі Ланы Каз. Тыдзень таму яна была ў хвасце нашага музычнага марафона і займала толькі 10-й радок. Віншуем з бронзавай узнагародай і слухаем трэк «Звінела каморанька». Звенела каморанька, звенела, где молодая девчина сядела, где молодая девчина сядела, дай русую косоньку чесала, дай русую косоньку чесала, великую думочку думала. Настучали коники у дворы, дай почула Зиночка у коморы. Коморы, коморы. Вышла Зиночка с коморы, да й упала мамочці в ножаньки. Ой, не отдай, мамочка, ты мяне, я буду летикаем тебе. Рада была б, дочечка, не отдать, приехали гостики, хочут взять. Приехала гостика у 70, попускали коники вишню в сад. Вишню в сад, вишню в сад. Няхай тыя коники походят, зеленую рутвицу побродят. Зеленая рутвица, желтый цвет, чего ж тебе, миленький, долго нет? Приди, приди, миленький, с косою, скази эту рутвицу с росою. Приди, приди, Зиночка, с граблями, сграби эту рутвицу с корнями. Прыть, прыть, братику, с вазочком, звязи эту рутвицу с пясочком. Няхай эта рутвица
світа не всходить, молодых мальчиков не сводить. Праблема жанчын у грамадстве падымалася і на тэатральнай сцэне. Так рэжысёр Міровіч у БДТ-1 паставіў п'есу «Савецкі чорт», дзе галоўнай гераіняй была сялянская дзяўчына Ганна. Ой, дзеўкі, магла б сказаць Алена Шэўчык, пабываўшы на гэтым спектаклі, а мы пачуем аднайменную песню ў яе выкананні. Тэатральныя пастаноўкі на жаночую тэму часта крытыкаваліся тагачаснай цэнзурай. Так адбылося і са спектаклем «Пінская Мадонна» трупы Владзіслава Галубка. Мы ж крытыкаваць удзельнікаў нашага хіт-парада не будзем, а ўзгадаем, як размеркаваліся месцы з 10 па 2. Прийшла кума да куманькі в суботу, розказала Арина Войт, 10. гризоту. Ой, куманька, сусіденька, гризота, гризота. Десь поделась моя курка, чубота, чубота. Ой, цып, кут-куда, чубота, чубота. Ой, цып, кут-куда, чубота, чубота. Верба, верба, де ты? На 9 радку Валянціна Альшанская. Твои листья вода унесла, что твои листья вода унесла. Каля млину ходила фартушину. Настасья Григор'єва, 8. Попович ішов, фартушину знайшов. Ой, Попович, добрий сину, отдай ти мені фартушину. Буде маті на ракаті, нечим буде запінати. Ой, дівчина гарна, пойдем валом даємо. Покулювали, поїдять, а ми погуляємо. На подворку тернется сама трель. На 7 приступцы дуэт «Двое». Девчина самой дей, терница дубовая, девчина молодая, терница дубовая.
спявачка Вейві. 6-е. Рано, святый вечер. Ай, красно, красно, калина у лузе. Святый вечер. Солнце ярко светит, аж роса искрится. На 5-й позиции Ірина Іршонок. Жениться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожениться, каб не помилиться. Ой, ти хороший, якое гора, як же ожениться, каб не помилиться. Затупали сивые кони на помосте. Настасья Рачицкая на 4-м месте. Ой, твои гости, замкни, замкни мяне, мамка у комору. Каб не взяли гостики, ой, ды с собою. Каб не взяли гостики, ой, ды с собою. Звенела каморанька, звенела. 3-я Лана Кас. Дівчина сядела, де молодая дівчина сядела, дай русую косоньку чесала. Ой, девки, девки, Алена Шевчик на 2-м радку. силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Такім чынам жаночае пытанне падымалася паэтамі, драматургамі, рэжысёрамі, але трэба памятаць, што пераважную большасць з іх складалі мужчыны. Што не скажаш пра наш хіт-парад, дзе існуе абсалютная гендерная роўнасць. І не дзіўна, што на вяршыні п'едэсталу сёння дуэт Юліі Захаравай і Валянціна Кірыленкі. Віншуем і слухаем лепшую песню гэтага тыдня. Свата белого камушика водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала. Там милая дельвялила, туго выжимала, войля, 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 люшки, туго выжимала, войля, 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 люшки, туго выжимала. Туго-туго выжимала, ты милого ждала, войля, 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 люшки, ты милого ждала, войля, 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 люшки, ты милого ждала. Еде, мои миленькие, ты на сивом коню, войля, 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 люшки, ты на сивом коню, войля, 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 люшки, ты на сивом коню. Наем шапочка рожками, головка с кудрами, войля, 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 люшки, головка с кудрами, войля, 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 люшки, головка с кудрами. С-под белого камушика водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала, войля, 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 люшки, водица бежала. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». У год беларускай жанчыны варта было б узгадаць часы, калі дзяўчаты набылі роўнасць у правах з мужчынамі. Як бачыце, гэта адлюстравалася і ў народных песнях. Працягнем з імі знаёміцца праз тыдзень. Да сустрэчы!